Колькі будзе зарабляць НХЛаўскі трэнер у мінскім Дынама? Што за каманду знайшоў сабе Александр Кульчый? І чарговыя санкцыі, якія могуць паўплываць на беларускі спорт. Гэта YouTube канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Там Крысціна Цімановская з медалямі. Яна ўзяла другое месца на чэмпіянаце Польшы ў бегу на 100 метраў. У фінале спартсменка паказала вынік 11,36 секунды. Будзем спадзявацца, што гэта зможа крыху палепшыць стан Цімановскай, бо не так даўно спартсменка казала пра праблемы з грашыма. Стыпендыя каля 700 еўра. Мяне ратуе Інстаграм. Без яго я б, магчыма, не змагла працягваць кар'еру. У мяне няма ніякіх зберажэнняў пасля таго, як все, што я мела, забраў мой былы партнёр. Такая вось гісторыя. Неяк паменшыліся заробкі Цімановскай за апошнія 3 гады, бо яшчэ ў 2023 годзе яна расказвала, што агульны яе заробак складае больш за 15 000 даляраў. Да, такая вось сумная гісторыя. Але давайте далей. Давайте все ж фіналізуем прыезд Сабаленкі ў Мінск, бо гэта сапраўды была вялікая падзея. Якія вынікі тут можам зрабіць? Ну хіба толькі добрыя. Сабаленка прыехала ў Мінск, шмат хто парадаваўся, яшчэ і корты адкрылі, ну просто топ. Але, канешне, самае цікавае, што першая ракетка свету неяк змагла пазбегнуць сустрэчы з Лукашэнкам. Я не ведаю, што і як, але я ўпэўнены, што такая прапанова ў яе дакладна была. Нават Рыгор Азарона каментаваў навіну, якая звязана вось нібыта з магчымасцю такой сустрэчы. Ён напісаў у сваім тэлеграм-канале: "Всё проста, у Лукашэнка свой графік, у Сабаленка свой". Але ніфіга тут всё непроста. На хакеістаў, напрыклад, Лукашэнка час знайшоў. Нават не проста сустрэцца, а разам пагуляць у хакей. А тут што? Карацей, тут рэспект. Хаця я думаю, што агулам для Сабаленкі не праблема было б сустрэцца з Лукашэнкам, менавіта вось з пункту гледжання маралі. Ну, мне так падаецца. Але бізнес. Бо гэта сустрэча была б занадта таксічнай для яе, таму вось гэтай сустрэчы не адбылося. І тут, канешне, аддаем належнае. Сабаленка, бадай, гэта адзіная беларуская спартсменка, якая можа дыктаваць свае ўмовы Лукашэнку. Прыкіньце, які ўзровень. Можа, канешне, гэта занадта гучныя словы, але мне падаецца менавіта так. Яшчэ Сабаленка зрабіла такі пост з Беларусі. Даволі мілы, home sweet home, так бы мовіць. Вось гэта сапраўды спорт па-за палітыкай. А, і яшчэ адзін момант фіксуем. Сабаленка замкнула пяцёрку самых высокааплатных тэнісістаў за апошнія 12 месяцаў. За гэты час яна зарабіла 36 мільёнаў даляраў, 14 мільёнаў прызавых і 22 ад рэкламных кантрактаў. То бок грошыкі капаюць, і заробкі за рэкламу таксама у Сабаленкі растуць. Я думаю, што і праз тое, што вось яна вельмі граматна адасобілася ад Беларусі, асабліва ад беларускай улады. Таму ўсё ў яе окей. Дмітрый Баскаў выказаўся наконт новага галоўнага трэнера мінскага Дынама, якога ён сам і прывёз, нібыта. Сказаў Баскаў наступнае: "Александр Авечкін давно прадказаў Брыліну перспектывы галоўнага трэнера. Чакаем ад яго хакея, які дасць вынік і адначасова раскрые таленты". Стаў вядомы і заробак новага трэнера ў Дынама. Паведамляецца пра 700 000 долараў у год. Квартальна на той жа пасадзе зарабляў 600. Дарэчы, квартальна у плане заробку пайшоў на павышэнне. У Лакаматыве ён будзе зарабляць 1 мільён і 100 000 даляраў. Хаця яшчэ важны момант не прагаварылі. Брылін, акрамя Дынама, будзе працаваць і са зборнай Беларусі. Ну, вось такая канцэпцыя трэнераў хакейных, да, ў краіне. Як заўсёды, тут поўны пакет. Интересно, а в чём его мотивация, кроме опыта главного тренера? Бабло, что ж еще? Думаете, сапраўды расійскі Янкі вырашыў нагрэць на бабло Баскава і Дынама? А хто іх там ведае? Але ў каментарах пішыце свае думкі. Мозырскі НПЗ трапіў пад санкцыі еўразвязу. Гэта тытульны спонсор Славі. Цікава, як гэта можа адбіцца на самом клубе. Праблемы хіба пачнуцца толькі калі каманда кваліфікуецца ў Еўракубкі. Да гэтага вельмі далёка, калі мы глядзім на турнірную табліцу, тым не менш. На баты вон таксама ніхто не ставіў. Карацей, аналагічная гісторыя з санкцыямі і бабкамі ад УЕФА была ў жодзінскага Торпеда. Паведамлялася, што клуб дагэтуль не атрымаў ад УЕФА больш за 2 мільёны даляраў. Менавіта пра санкцыі, пад якімі знаходзіцца БелАЗ. Але давайте бліжэй да футбола вернемся. Там Уладзіслаў Марозаў можа змяніць клуб. Кіраўніцтва партугальскай Арокі атрымала афіцыйныя прапановы аб яго трансферы. Сам клуб разглядае варыянт з продажам Марозава ўжо гэтым летам. Пакуль невядомы клуб і сума адступных, але зараз усё залежыць ад рашэння Уладзіслава. Ввогуле мінулы сезон Марозаў правёў у арэндзе, гуляў за Колдынг, Д2 Даніі і там за 21 матч настраляў 10 мячоў і аддаў 2 асісты. Таму і пісалі, што зацікаўленыя ў ім менавіта скандынаўскія клубы і вылучалі нарвежскі Старт. Каманда замыкае турнірную табліцу і змагаецца за выжыванне.
Так, ну і немагчыма абысці бокам новае месца працы легендарнага Александра Кульчая, дзе ж там апынуўся рэкардсмен зборнай Беларусі па колькасці гулень. У 25-м годзе пісалі пра тое, што Кульчай можа ўзначаліць зборную Беларусі, але пасля Евген Булойчык казаў, што бачыў у гэтай якасці толькі Віктара Гончарэнку. Летам ужо 26-го года казалі, што Кульчай можа трапіць у БАТЭ, але туды у выніку ўзялі Максіма Рамашчанку. Не атрымалася ў яго карацей на радзіме папрацаваць. А пасля няўдалай працы з Амкарам у расійскім Д4 ён увогуле знік з радараў. Аказалася, што трэнер пры працы, што праўда, у вельмі незвычайнай камандзе. Ён працуе ў клубе, які называецца Mix It. Гэта ўвогуле расійская фірма па вытворчасці касметыкі, і там дырэктар футбола любіць і вось вырашыў стварыць сабе каманду. Праект вельмі свежы, 26-го года. Каманду заявілі ў чэмпіянат Масквы, гэта намінальна расійскі Д5. З беларускім трэнерам каманда правяла ўжо 7 матчаў, 1 паразка, 2 нічыі і 4 перамогі. Ну і варта адзначыць, што на гэтым узроўні вось у гэтых Mix It вельмі моцныя бюджэты. Каманда намагаецца раскручвацца ў соцсетках, робіць нейкае там у Ютубе нібыта рэаліці. Карацей, такі вось праекцік узначаліў Кульчай. Можа падацца, ну, узначаліў, можа сапраўды трэба беларускаму трэнеру такі перазагруз. Але тут важна дадаць яшчэ одну дэталь. Сам клуб, канешне, выглядае неяк антымускулінна, але сама кампанія, якая заснавала вось гэтую каманду, падтрымлівае так званае СВО. Напэўна, як і любы буйны бізнес у Расіі. Сама каманда нейкай падтрымкай нібыта не вылучалася, але тым не менш. Пішыце ў каментарах свае думкі, як вам такое месца працы для беларускага трэнера. І дзякую вам за прагляд. Вашыя каментары, лайкі, падпіскі нам вельмі дапамагаюць. Будзем чакаць добрых навін. Пакуль.